Вашай увазе мы прапануем некалькі ўрыўкаў з аўтабіяграфічнай аповесці Янкі Брыля «Сірочы хлеб». Першы варыянт, якой быў створаны ў Суровама на 1942 годзе. Гэта першая аповесць пісьменніка, да якой ён вяртаўся на працягу ўсяго свайго жыцця, уключаў ва ўсе зборнікі і ўсе зборы твораў. Урывак з аповесці «Сірочы хлеб» «Солнце, мороз и ветер» выконвае Віталіна Далініна. Солнце, мороз и ветер, эх, завирал, разгулялся. Так и скрабе по хрупким снезе, так и подвиривая белыми вужиками снежного пылу. Гонить его по поле, через гостиниц, знов по поле, по хмызняках и под саменький лес. А солнце такое, что не зернусь на снег. От солнца Данику не тепло, тепло от батькового солдатского башлыка, великого с чужих плечей паукожушка. От ходы по глубокой стежце дрепая ён ззаду за мамой и глядит на пятки яе лаптей. Мама широко ступая, спешается за дядьком Кустусем. Из-под великой хустки коноплянки глядит на дядьковы боты. Ідуть яны якраз як тыя дядькі, якія ходзяць у акруговы суд з-пад Нясвіжа у Новоградок за 100 кілометраў. Данік уже бачыў не раз, што гэтак ходзяць людзі каля іхняй галынскаўскай пашы. Ходят так люди из ихней галынки. Дядька Кастусь, мамин старейший брат, пришел да их сёння з Мікуліч. И думае ён, цяпер як гэта раптам пашанавала ягонай сястры. Дзевер яе, брат Данікага бацькі, прыслаў ім грошай. З Мінска ажно з-за граніцы. Там ён недзе жыве. Відаць, як чалавек. Вот дайте раду, адразу гэтулькі грошай прыслаў. Калі перавесці на золата гэтыя савецкія чырвонцы, дык будзе цэлых 30 рублёў мікалаеўскім золатам, но на панскія злоты яшчэ ў 400 больш. Як з неба гэта звалілася. І піша Пятрусь Малес, што гэта пляменніку яго, Данілку, каб вучыўся, сыну брата майго, Івана, які аддаў жыццё за савецкую ўладу. Так і піша ў заказным пісьме. Як яно пойдзе цяпер сястры пры грошах? На добры лад дык трэба было б хоць паўморга зямлі адзе бачыць, але коня якога нарэшце купіць. Дык што ты зробіш, калі дзевер загадвае хлопца вучыць? Калі ён сам, дядька Кастусь, збіраўся ўране сюды, у галынку. Баба яго таксама хітранька усміхалася. На парасятка хоць, кажа, пазыч. Яно то праўда не шкодзіла. Памагаеш ён Зосі сястры усім усялякім. Але ж і не раззявішся адразу. Дай, няхай уже сама бедная, хоць трохі ачалавечыцца. Гэтулькі грошай. Працяг аповесці «Сірочы хлеб» выконвае Арына Чумаченка. Сама мальчиха, дык тая просто ослупянела от счастья. Учора, як принесли з пошты письмо і повестку, заговорила уся вёска. І з таго моменту, як каже Зося, думки у яе голове блытаюцца адна за одну, а іх распораз прыдзімае вялікая радасць. Грошай раптам будзе столькі, што і ў галаву не топіцца. Дагэтуль Зося носила увесь свой капітал у хустачцы, туга заціснуўшы вузлом і медзякі, і паперкі. Калі нават якая-небудзь пяцёрка няшчасная была за душою, дык і то думалася, што з капейкай усюды смялей. А цяпер
Страшно було в одно істи по їх. Кастусь, дякую йому, іде, послухав. Ён-то, небось, розбереться усюди. Ти свой синок так само. Бач, жаба, уперся, пойду. Треба ж йому опрануться, что-небудь купить. Сыну брата майго, успоминає Зося письмо. Няхай бы ён, яе Іванка, лепш сам быў жывы, чым усе гэтыя грошы. Але што ты парадзіш? Сёння дык яшчэ не, а ў другую нядзельку яна закажа маю паніхіду, як і ўсе добрыя людзі. І Зосі здаецца, нібы наяве, як будзе тады усміхацца заўсёды п'янаваты псаломшчык Харкевіч, беручы ад яе залатоўкі. Пасля абедні паніхіда. І Зося ўяўляе, як яна кленчыць са сваім хлопцам сярод царквы, і ў руках іхніх гараць, аплываючы духмяным воскам, вялікія свечкі. Данік і рад, што ўсе людзі глядзяць на іх, і нудная мужулька. Ён садзіцца на пяткі і разглядаецца ва ўсе бакі. А сама яна прыслухоўваецца да незразумелых святых слоў бацюшкі, ловіць у іх імя свайго Івана і хрысціцца ўдагон яму, старанна прыціскаючы 3 пальцы да зморшчанага лба. Прасценяваты, пахучы дым кадзіла блішчыць пазалота іканастаса. Барадатыя багі глядзяць чамусьці панура. Толькі Божая маці усміхаецца, а пеўчыя як хораша пяюць. Адзін псаломшчык як раўне сваім басам, дык аж на сэрца заные. І верыцца Зосі, што цябе дык Іванавай душачцы палягчэе. Такая, людцы мае, паніхіда. Не забыцца толькі прышыць бакавую кішэню ў бурносе. Думае Зося зноў успомніўшы пра грошы. Усё пачынае блытацца ў галаве, ды вось зноў усплываюць на памяць пісьмо і грошы. Ажно з Мінска, а за імі вялікая небывалая радасць. І ўсё становіцца ясна, як гэты белы, сонечны дзянёк